Бязмежжа, палову жыцця падаюся ў свет, палову варочаюся са свету, палову жыцця пішу на дарозе свае імёны, палову закрэсліваю напісанае, палову жыцця расту ад зямлі, палову расту з зямлёю, і ўсё менш ува мне мяне, і ўсё больш бязмежжа. Маланка. Тады, калі я увайшоў у бажніцу і, зачыніўшы дзверы, стаў гутарыць з небам, з неба раптоўна ўпала маланка і раскалола бажніцу надвое. Людзі, якія прыйшлі на світанні, адбудавалі з адной яе палавіны бажніцу світання. А людзі, якія прыйшлі на змярканне, адбудавалі з другой палавіны бажніцу змяркання. Хадзі да нас, запрашаюць мяне адны, гэта ж твая бажніца, ты зноў тут зможаш казаць свае словы да неба. Хадзі да нас, пераймаюць мяне другія, гэта твая бажніца, ты зноўку тут зможаш слухаць, што кажа неба. А я ўсё стаю на тым самым месцы, здранцвелы, уражаны, праяснёны, не маючы мовы, каб гаварыць, з маланкаю ў сэрцы. Палёт. Дакуль мне яшчэ трываць? Птах, з якім я лячу праз імглістую бездань часу, з няволі ў вызваленне, са скрухі ў радасць, з цемры ў светлыню, паварочвае да мяне галаву і кажа: датуль, пакуль хопіць часу, датуль, пакуль хопіць сябе самога, датуль, пакуль хопіць нас. Я кармлю птаха сваім целам, паю сваёю крывёю і перастаю ўжо адрозніваць, дзе ён, а дзе я, а дзе час. Усё загойваецца на мне маё цела, усё аджывае ўва мне мая кроў, усё патрабуе птах сабе новай ежы. І ўсё доўжыцца праз стагоддзі наш нерухомы палёт. І танец з вужакамі. Змаганне захоплівае мяне. Яно разнявольвае ўсе мае здольнасці. Яно абуджае ўсе мае сілы. Яно становіцца танцам. Яно становіцца святкаваннем. Яно тчэ з маіх рухаў свой непаўторны ўзор. Я ашчаджаюся ад яго і чакаю яго. А з мора ўжо вынырнулі вужакі, дзве неспатольныя помсты. Яны апантана накідваюцца на мяне, абкручваюць слізкімі шчыльнымі звівамі, пстрыкаюць жаламі ў самы твар. Я аддзіраю іх ад сябе, я душу іх рукамі, тапчу нагамі, кручуся, уюся, крычу. Навокал з усіх бакоў збіраюцца гараджане, нібыта прыцягнутыя магнітам. Яны глядзяць на мой адчайны міжбой, на мае пагібельныя вымогі. Якое відовішча! У захапленні я чую, гамоняць яны: «Мы першы раз назіраем такі напружаны рытм. Мы першы раз бачым такі выкшталцоны танец».